Не паверыш, а з вокнаў турмы і судоў, пастарункаў вылятаюць на крылах любов'ю ўвесь час пацалункі. Яны пахнуць то хваляй марской, то тугою паволі. І ляцяць, як у весну буслы, не здаюцца ніколі. Сама бачыла, танчаць на небе паўсюль, як сняжынкі. Прызамляюцца нам у шчаку матылькамі падтрымкі. Або дураць святло для вачэй, саграваюць паветра. Ці вандруюць з надзеяй дзіцячаю праз кіламетры. Не спыняюць іх крыкі, ні холад, ні гора, ні краты. Адчуваеш цяпло? Прыляцеў пацалунак крылаты. Хай міліцыя хоча злавіць, а яно немагчыма. Беларускія дахі, аблокі і ватры. Іх радзіма.